Пытанні, з якімі гамяльчане звярнуліся до міністра інфармацыі, мелі не толькі прыватны кантэкст, але і агульнанацыянальныя. Узнялі тэму юбілейных мерапрыемстваў да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання, канкурэнцыю друкаваных СМІ і інтэрнэта, распаўсюджванне сацыяльнай рэкламы. Абмяркоўвалася таксама пытанне папулярызацыі дзейнасці беларускіх навукоўцаў. Па меркаванні Лілії Ананіч, у год навукі сродкі масавай інфармацыі павінны больш аб'ёмна асвятляць навуковыя тэмы. Але і самім навукоўцам трэба праяўляць актыўнасць, каб выклікаць да сваёй работы інтарэс СМІ. Если у вас есть конкретные проекты, мы, конечно, ждем и от вас таких конкретных проектов. Если есть интересные предложения, что у вас в институте леса можно показать? Говорите, направим к вам хорошую творческую бригаду и покажем, что такое сегодня наука в сфере, которую вы представляете. Надо этот вопрос обдумать и решить, да. Приглашайте журналистов. На мой взгляд министра, мы недостаточно объемно освещаем эту проблематику. Супрацоўнікаў Института лесу Национальной академии наук Беларуси цікавіла, як беларускія телеканалы будуць асвятляць у год навукі распрацоўкі навукоўцаў. Для іх это пытанне важное. У институте робят неоценный уклад у помножении одного из галоўных беларускіх багаццяў лесу. Кожная лабораторія з'яўляецца унікальнай. У цэлым навукоўцы задаволены матэрыяльна-тэхнічнай базай, якую маюць. Але констатуюць крыўдна, што прафесія губляе аўтарытэт. Хотел бы, конечно, престиж, чтобы ученого был еще больше какого-то внимания уделялось, была какая-то доступность этих всех исследований и для населения. Звонок на гарачую лінію міністра інфармацыі – гэта таксама спроба прыцягнуць увагу да сваёй дзейнасці. Навукоўцы заўсёды лічыліся элітай грамадства. Не варта пра гэта забывацца і зараз. Лілія Ананіч запэўніла гамяльчан, што ўсе пытанні, які ўзняты падчас сустрэчы, будуць даведзены да беларускага ўрада. Падчас размовы з гамяльчанамі і прадстаўнікамі мясцовых СМІ, міністр інфармацыі таксама зрабіла акцэнт на адказнасці журналістаў за кожнае слова, дакладнасць і аб'ектыўнасць матэрыялаў СМІ. Настасія Кучынская, Сергей Лукашук, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».